мы пераможам і будзе яшчэ складаней. Заўжды складана нешта разбіраць і будаваць. Як это любяць зараз называць, у якім пухіры мы жывем. Часам мова гэта не толькі сродак камунікацыі. Збіраліся ўсіх рускамоўных пасля прыходу пазняка да ўлады вешаць на слупах. Нічога не можа адбыцца, ніякіх зменаў без тых людзей, якія ўнутры. І трэба іх падтрымліваць усімі магчымымі просто способами. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а маёй госцяй сёння стане, даўным-даўно мы планавалі сустрэцца, некалькі гадоў так дакладна, але ўсё, вот бачыце, закруцілася адно за адно, але нарэшце яна з намі. Праваабаронца, публіцыстка, можна шмат тэрмінаў ужываць, характарыстык, але можна сказаць проста. Аліна Нагорная. Прывітанне, Аліна. Прывітанне. Аліна, цябе ведаюць добра пра як чалавека, які шмат увагі надае развіццю, пашырэнню, папулярызацыі беларускай мовы. І кнігу твою ведаюць, вот за спіною тебе акурат такі выдатна так стаіць, ненавязліва рэкламуючыся сама сабой, мова 404. Скажы мне, а ўсё ж такі мова для цябе гэта што? Мова, можна адразу ўжо скончыць перадачу, тому што мова гэта і ёсць моя нацыянальная ідэя. Беларусы вельмі шмат гадоў кажуць, што спачатку адбудуем эканоміку, а пасля мову, і мы бачым, што у нас ні эканомікі, ні мовы. Насамрэч, я лічу, што трэба пачынаць менавіта з мовы. Мова для мяне шмат што значыць. Слухай, тут-то, конечно, можна і завяршаць, але тут нам трэба ўсё ж таки тлумачальная каманда, так бы, дапамога, таму што нам трэба пашырыць гэтую тэзіс, таму што, адно слово сказаць, а другое патлумачыць, давесці і увесці ў галаву тое, што ты кажаш. І вот, таму, скажы мне, калі ласка, беларусы як нацыя, яны сфармаваліся, фармуюцца, расфармоўваюцца, у якім мы стане стаім у этом? Насамрэч, такое цікавае пытанне, бо калі ў 2020 годзе вельмі шмат хто казаў, што вось мы цяпер сталі нацыяй, я была не згодная з гэтым і цяпер не згодная. Я лічу, што мы зрабілі вельмі вялікі істотны крок да гэтага. Але вось нават тады, у 2020 годзе, я рабіла публікацыю для аднаго тэлеграм-каналу наконт нацыі, і я тады глядзела вызначэнне гэтага слова. І вельмі шмат сустракаецца вызначэнняў, што нацыя гэта там супольнасць людзей, якія аб'яднаны адной культурай, там жывуць на адной тэрыторыі і гэтак далей і карыстаюцца адной мовай. Мы не дайшлі яшчэ, я лічу, менавіта наконт мовы. С аднаго боку, да. То есть атрымліваецца, што як нацыя мы яшчэ не сфармаваліся. То есть я удакладняюся. На твой погляд. Я лічу, што мы на правільным шляху, але яшчэ до конца не сфармаваліся. Добра, ведаеш, гады 2 таму, калі я быў з прэзентацыяй сваёй кнігі пра нацыянальную ідэю у Нью-Йорку, там на сустрэчу да мяне прыйшоў чалавек, які, як высветлілася, у свой час, ён даўно ўжо з'ехаў з Беларусі, даўно ўжо жыве ў ЗША, але ў свой час ён працаваў у Акадэміі навук. То есть вот акадэмік такі, дзядзечка. І ён сказаў, ведаеш, а я перакананы, што беларусы не толькі не сфармаваліся як нацыя. Беларусаў няма як грамадства. На тэрыторыі Рэспублікі Беларусь пражывае насельніцтва, а грамадства няма. Таму, вот бачыш, не ведаю, наколькі вось ты такое меркаванне падзяляеш, не падзяляеш, но прынамсі з тым, што як нацыі беларусаў яшчэ няма, вот з гэтым маім суразмоўцам ваши думкі супадаюць, але гэта трагедыя. Не згодная, што у нас няма грамадства. У нас ёсць грамадская супольнасць, у тым ліку ёсць людзі ўнутры Беларусі, якія працягваюць нешта рабіць. Просто в Нью-Йорку
гэтага можа быць не бачна. Таму што гэтага нават можа быць не бачна з Варшавы і Вільні, дзе знаходзімся мы, бо людзі зараз маюць іншыя прыярытэты, і калі яны робяць некую дзейнасць, яна проста не вельмі публічная. Ёсць у нас грамадства. Слухай, а чаму вот мы неяк так ад 20-го года адштурхоўваемся, а раней, а вот я не ведаю, там уже можа быць гаварыць не гаварыць про такія далёкія часы замшэлай гісторыі, як паўстанне Кастуся Каліноўскага, але можа быць часы БНР, там, скажем, потым часы развіцця беларускага грамадства, нават за часамі савецкай улады, там ці пасля, там 94-й год, што няўжо вот тады таксама ніякім чынам вот это не атрымалася сфармаваць? Яно заўжды было на мяжы, але не атрымоўвалася. І заўжды нехта гэтаму замінаў, і мы ведаем назву нават гэтай краіны, якая ўвесь час заўжды замінала беларусам стаць нацыяй і працягвае замінаць цяпер. І не толькі беларусам, а і іншым краінам таксама. Яна працягвае замінаць у іншых рэчах. Вось. Таму што, напрыклад, калі казаць пра той жа 94-й год, тады дэпутаты незалежнасці былі ў меншасці, на жаль, але гэта знаходзіла воду ў грамадства, але я ведаю людзей з цих часоў, якія нават нічога не чулі пра палітычныя падзеі, пажылі там не ў Менску, а дзесьці ў вёсках і гэтак далей, хаця якія бы хацелі бы іх раздзяліць, напрыклад. Просто не было інтэрнету банальна, каб распавесці нейкія свае ідэі і так далей. Шмат тэхнічных момантаў. Калі казаць пра часы БНР, таксама, што вельмі цудоўная спроба стварэння Беларускай Народнай Рэспублікі, але, на жаль, вось мы жывём цяпер не ў ёй. І так можна казаць і пра паўстанне Кастуся Каліноўскага, што ўсё цудоўныя мэты і гэтак далей, але гэтае паўстанне, якое не перамагло, але ўсе гэтыя рэчы, якія не перамаглі да канца, яны становяцца вельмі класнымі прыступкамі для будучых пакаленняў, у тым ліку для нашага пакалення, каб усё ж такі стаць нацыяй, каб усё ж такі жыць у незалежнай сваёй дзяржаве. Слухай, скажем, там у канцы 19-го, там ці ў пачатку 20-го стагоддзя інтэрнэта не было не толькі ў беларусаў. Яго не было па ўсім свеце, яго не было ў краінах Балтыі, да прыкладу. Чамусьці там нацыянальная свядомасць змагла сфармавацца і без інтэрнэту. Там ці там ва Ўкраіне, ці ў Фінляндыі, умоўна кажучы. Ладно, уже не будзем браць Еўропу, можа там іншыя працэсы адбываліся, але вот нашыя суседзі і ў такой жа самай праблеме былі з тым жа самым усходнім суседам. Да рэчы, забегаючы наперад, хочу сказаць, што ва ўсіх нашых суседзяў адна дзяржаўная мова, і вядома, што гэта не проста так. І калі яны фармаваліся, і Літва, і Латвія, і Эстонія, калі казаць пра Прыбалтыку, яны вельмі так даволі рэзка вырашалі моўнае пытанне на карысць сваёй нацыі, на карысць нацыянальнай бяспекі і незалежнасці сваёй краіны. Это калі казаць пра мову як нацыянальную ідэю. І як мы бачым, у іх зараз нашмат менш праблемаў, чым у нас. І проста беларусаў, так, такі фраза мем склалася гістарычна, але заўжды неяк не шэнсіла, просто не шэнсіла з палітычнай элітай. Не заўжды, канешне, але часам вельмі не шэнсіла. І расійскі ўплыў на беларусаў заўжды быў вельмі моцны. Але можа быць гэтага канчатковага фармавання там усяго не было, таму што по вялікаму-то рахунку умоўна беларусам тым вот людзям, якія жывуць на гэтай зямлі, якіх мы цяпер называем беларусамі, вот этой вот адзінай беларускай мовы ім і не трэба-то асабліва было. Так, і цяпер не трэба. Справа ў тым, што людзі хочуць проста жыць сваё жыццё і каб яно было комфортным, а дзяржава стварыла такія умовы, што беларускай мовай карыстацца не вельмі комфортна. Насамрэч, зусім некомфортна, калі шчыра казаць. І чалавек становіцца перад выбарам. Вось я цяпер перадолеваю нейкія дадатковыя праблемы і карыстаюся беларускай мовай, або я жыву нармальна і карыстаюся расійскай мовай. Гэта не слушна. Але калі казаць пра чалавека, як асобу, то мало мы ведаем, напэўна, таких асобаў, которые стали там класнымі прафесіяналамі ў сваіх сферах і гэтак далей, і не рабілі пры гэтым высілкаў. І так трэба казаць і пра нацыю, што мы не можам стаць нацыяй просто ось так.
Нам трэба рабіць высілкі, нам трэба працаваць над сабой, трэба ісці да сваёй мовы, трэба развівацца самім як прафесіяналы дзеля сваёй краіны, каб пабудаваць нешта сапраўды добрае і незалежнае. Аліна, але вот калі ты кажаш нам трэба, ну вот можа быть нам с тобой, ну і плюс яшчэ там колькі чалавек і трэба, а пераважнай большасці звычайных беларусаў ну яно не трэба. І таму хаця бы таму, што гэта высілкі. Ну а чалавек такая істота, лішнія высілкі, ну навошта іх, калі можна і без гэтага? Навошта мучацца, напружвацца, нешта рабіць, калі ну вот можна і не рабіць, і тоже нормально. Усе пакаленні так думалі, і нам трэба тут вучыцца ў гісторыі. Напрыклад, эліта палітычная ў Рэчы Паспалітай думала, ну навошта нам рабіць высілкі, калі тут уже пашоў уплыў польскай мовы, давайте мы уже будем як эліта карыстацца польскай мовай, ну нафиг эту беларускую. І пасля АКОПа Расійская імперія акупавала наши землі, і расіянам стала лягчэй сюды навязаць расійскую мову. Або вось недавнія падзеі там у 90-х там шмат людзей думаў, ну зараз вось мы прагаласуем, не падумаўшы, да, за чалавека, які пачнецца ўсё і пэўне не кажа, і неважна што, і пасля як бы будзем жыць нармальна. А насамрэч трэба рабіць высілкі, таму што разлічвацца за гэта, на жаль, будзем і мы, і нашыя дзеці. Трэба думаць пра гэта, што вельмі, ну, адсидзецца просто так, як уже бачна, па тым, што адбываецца ў Беларусі, мала у каго атрымаецца. І, ну, становішча ў краіне такое, што, мне здаецца, кожнаму чалавеку зразумела, што трэба нешта з гэтым рабіць. Таму што за гэта будзем мы распрошвацца, і нашыя дзеці таксама. Ну, а нешта рабіць, так я ж кажу, можа быць, прасцей, як раней было, чаму беларусы вот тутэйшыя? Нават класіка, вот у класіку гэтая ўвайшла гэтая назва тутэйшыя, таму што, ну, небяспечна быць беларусамі і для таго вот хто будзе ісці з захопніцкімі войнамі з усхода, і для захада, калі хто будзе ісці, а хто ты? А беларус, а от раптам не спадабаецца, і галаву знясуць, а я тут ніхто, я тут тутэйшы, я вот такі, як трэба, такі ёсць. Нармальная практыка выжывання, заўсёды працавала, і зараз спрацуе. Ну, як мы бачым, ужо не спрацоўвае, і вельмі шмат людзей, якія просто не разумеюцца, што там затрымалі майго такога-то сябра, або чаму затрымалі маё дзіця, і ў іх пачынаюць просто распушчвацца вочы на сітуацыю. Ну, насамрэч не ўсе прачнуліся ў 20-м, некаторыя прачынаюцца і цяпер. І я зусім недавно з Беларусі прыехала, я реально сустракала людзей, напрыклад, у лікарні, там, ну, просто звычайных людзей, якія думалі, што рэпрэсіі скончыліся ў 21 годзе. Але яны прыцягваюцца, і людзі працягваюць нешта даведвацца. Але шмат хто гэта проста не заўважае, таму што ўсё залежыць ад таго, у якім, ну, как бы, як это любяць зараз называць, у якім пухіры мы жывем. І я маю на ўвазе не толькі той пухір інфармацыйны, які сабе мы ствараем там у Фейсбуку, у Тэлеграме ці яшчэ што-небудзь, а тое, тыя людзі, якія жывуць побач з намі, з якімі мы ну, падтрымліваем адносіны. Калі гэта тыя людзі, якія былі актыўныя, якія нейкім чынам праяўлялі сваю пазіцыю, то мы зараз можам сказаць, што а там нікога не засталося. Альбо ў турме, альбо з'ехалі. Таму што это тыя, хто быў у цябе ў асяродку, вакол цябе. А хто быў у звычайным асяродку, той скажа, дык я огляжу па сваіх. І ўсе побач, нікога не пасадзілі, ніхто не з'ехаў. Ну, адзін там недзе, вон там недзе прапаў, нават не ведаю, дзе ён. А ўсе астатнія тут. Кажа, дык нічога не мяняецца. Залежыць ад таго, як ты глядзіш. Трэба людзям, якія маюць ідеі, што рабіць, неяк проста лепш даводзіць гэту інфармацыю. І, на жаль, зараз у Беларусі у такім становішчы, што ўвогуле вельмі цяжка раіць, што рабіць людзям унутры краіны. Лепш проста дапамагаць тым людзям унутры краіны, якія застаюцца актыўнымі і робяць нешта эфектыўнае, проста не вельмі гэта апублічваць, проста дапамагаць парадамі, грошамі, усім, чым можна. І ўсё ж такі, глядзі, нават тыя людзі, якія сутыкнуліся наўпрост
с усім гэтым вот пра што мы прайшлі апошні час, ну неяк так вот ўсё адно не до конца гэта спрацоўваюць. І вот яны зразумелі раптам у 20-м годзе, што іх падманваюць на выбарах. Потым яны зразумелі, што это рэжым, якому не да законаў. Потым яны зразумелі, што это рэжым, які будзе забіваць дзеля таго, каб захаваць сваю уладу, што гэты рэжым гатовы падтрымаць вайну. Всё гэта зразумелі, але адкуль эта ідзея, якая пагроза ідзе, скажем, ад таго, што ты адмаўляешся ад сваёй мовы, яны так і не зразумелі. Да, вот глядзі, частка людзей у 20-м годзе перайшла на беларускую мову, зразумеўшы вот усе гэтыя працэсы. Участкі адкрыліся вочы ў 22-м годзе пасля пачатку вайны, але участкі людзей, і я зараз не толькі пра беларусаў, а нават пра украінцаў, якія вот тут вот побач са мною па Варшаве ходзяць, вочы нават не адкрыліся. Тыя, хто сутыкнуўся з гэтай вайной, з гэтай агрэсіяй, з гэтай усім, яны ўсё адно как бы вот по-руску і ўсё, а што такое, это вот наш вот язык, вот мы з ім выраслі і ўсё. Большасць людзей жывуць у сваім камфортным асяроддзі, і нават калі там іх выштурхнула з краіны, яны працягваюць жыць у сваім камфортным буферы. Але гісторыя звычайна змяняе актыўная меншасць, і нам трэба быць гэтай меншасцю. Па-першае, па-другое, трэба проста тлумачыць людзям, што адбываецца, тлумачыць на простых прыкладах. Напрыклад, вось я жыла ў Беларусі, калі пачалася вайна. Я бачыла ўсіх гэтых расійскіх вайскоўцаў у чэргах, у банкаматы, у чэргах там перад сабой і за сабой, у краме, калі яны там капустку з лескім півам набывалі. Я іх бачыла, і я бачыла, наколькі ім комфортна у маёй краіне, таму што з імі ўсе размаўляюць па-расейску. І я упэўнена на 100%, што калі з імі бы размаўлялі бы ўсе па-беларуску, ім было бы зусім некамфортна. І вось гэта як прыклад, што можа зрабіць мова. І вось калі нават што мы бачылі все гэтыя фоткі, калі расейцы зайшлі там у некую вёску украінскую, яны адразу пачалі шыльды ставіць свае. Свае шыльды, вось гэтыя рускамоўныя, замяняць украінскамоўныя шыльды. І там была адна з фотак, якая абліцела вельмі шмат яна публікавалася, і некаторыя людзі вось пасля гэтага перайшлі на беларускую мову, бо зразумелі, што мова гэта не, часам мова гэта не толькі сродак камунікацыі, у нашай краіне так. Трэба проста гэта тлумачыць, гэта неяк паказваць. Таму што ёсць зараз і актыўная меншасць, якія ствараюць вельмі шмат чаго на расійскай мове і выступаюць за незалежную краіну. Трэба проста паказваць гістарычнымі фактамі, нейкімі простымі прыкладамі гэтым людзям, што нічога незалежнага няма ў расійскай мове для беларусаў, у прынцыпе, і не можа быць. Ну, да, іншая справа. Скажы мне, ўсё ж таки, мы зараз у такой сітуацыі, вот гэта слово ўжо гучала, калі мы ўсе як грамадства, як нацыя, як скажем так, як будучая нацыя, як загатоўка нацыі павінны захавацца, павінны выжыць. І ў гэтай сітуацыі для выжывання што нам трэба? Тут нам за мяжой трэба ўсё ж таки вучыць іншыя мовы, сацыялізавацца, знаходзіць сябе ў новым месцы, ў новым грамадстве. Там людзям таксама трэба для выжывання ўсё ж таки жыць па тых законах, якіх няма, але вот па тых паняццях, як кажуць, якія існуюць там. А гэта значыцца сваю беларускасць, неяк не дэманстраваць як мінімум, а як максімум і ввогуле ад яе адмовіцца. То есть вот у такім стане мы знаходзімся, і што далей? Не, насамрэч, у Беларусі беларускасць можна дэманстраваць, просто трэба заўжды ацэньваць рызыкі. Прынамсі, калі побач з міліцыянтамі не размаўляць па-беларуску, размаўляць проста нават у дзяржаўнай установе, звычайна гэта скончваецца нармальна. Я гэта ведаю і па сабе, ведаю гэта і па іншых людзях, якія карыстаюцца беларускай мовай у Беларусі, і да гэтага часу працягваюць з'яўляцца ў Беларусі месцы,
дзе беларуская мова асноўная ў гэтых месцах. Ёсць мерапрыемствы публічныя, там, напрыклад, учора было адно з вялікіх мерапрыемстваў звязаных з беларускай культурай, дзе беларуская мова была асноўнай. І гэта ўсё працягваецца ў Беларусі, і я лічу, што нам за мяжой, акрамя выжывання, вельмі важна дапамагаць тым, хто там усё гэта працягвае. Таму што, канешне, мы тут можам ствараць там розныя рэчы, там прыдумваць, як будзе выглядаць заканадаўства, прыдумваць там, хто пра вольную Беларусь, хто пра новую, хто пра яшчэ якую Беларусь. Але нічога не можа адбыцца, ніякіх зменаў без тых людзей, якія ўнутры. І трэба іх падтрымліваць усімі магчымымі проста спосабамі. Слухай, ну вот мы узгадывали твою книгу, якая стаіць у цябе зараз за спиной. Там сабраныя гісторыі про моўную дыскрымінацыю, про тое, як гнабілі людзей за беларускую мову. Прычым мы ўсе выдатна ведаем, што гэтых беларускамоўных іх значна менш, чым вось гэтых рускамоўных, і вельмі шмат тых, хто вот гатовы гнабіць. Як нам іх перамагчы? Ну, не перамагчы, перавыхаваць, даказаць ім што-нибудь. Ім можна што-нибудь давесці? Я думаю, что так, потому что большасць выпадкаў дыскрымінацыі гэта калі чалавек стасуецца з чалавекам, і другі чалавек реально не разумее, навошта гэта беларуская мова, ніколі не сутыкаўся з таким западам і не разумее, што як это вам беларуску вам даць яшчэ нешта. Трэба мне гэта даводзіць, просто размаўляць, ствараць попыт на мову, пісаць свароты. І для мяне вельмі важна, што я зараз збіраюся перакладаць кніжку на розныя мовы, у тым ліку яна ўжо амаль перакладзеная на расійскую мову. Бо дыскрымінуюць нас людзі, якія размаўляюць па-руску, і я хочу ім гэта расказаць. І што ты думаеш, ім стане сорам, яны прачытаюць, ім стане сорамна, і яны перастануць так рабіць? Насамрэч, ёсць людзі, нават у маім асіродку, якія да нядаўняга часу мне час ад часу казалі, гаварі нармальна. Ну, яны ёсць, і пасля таго, як я гэту кніжку зноўку зрабіла і паказала, нешта даходзіць. Часам чалавек проста жыве ў сваёй бурбалцы, і для яго гэта сапраўды ненармальна, то бок ён можа не хацець пакрыўціць, проста ён там не супервыхаваны і можа нешта такое сказаць. Трэба даводзіць, прынамсі, калі не агучваць праблему, яна не вырашыцца. І тое, што я зараз раблю, перакладаю гэтую кніжку на расійскую мову, гэта менавіта пра агучванне гэтай праблемы. І тое, што мы робім са зваротамі, гэта ўжо больш пра вырашэнне, пра стварэнне попыту на беларускую мову. Я ведаю гэтыя два шляхі, якія я дакладна магу зрабіць, і дзеля беларускай мовы я іх раблю, і спадзяюся, што іншыя людзі будуць рабіць нешта, можа быць, іншае, ці таксама далучацца, але тым людзям, якія абіраюць не толькі свой камфорт і сваё жыццё, але хочуць, каб наша краіна станавілася лепшай, каб можна было туды нам вярнуцца, каб увогуле людзі там маглі жыць без страху, то нам трэба нешта рабіць усім дзеля гэтага. Ты ўзгадала гэтую тэзу пра тое, што спачатку эканоміка, потым мова, і сапраўды гэта гучала нават ад тых людзей, якія хацелі дэмакратычных пераменаў у Беларусі. Тое ж мне казаў Віктор Бабарыка напярэдадні выбараў. Калі я у яго пытаўся ўсё ж таки пра мову, там культуру і ўсё такое, ён сказаў: давай гадоў праз 5 мы спачатку тут з эканомікай разбяромся, пасля перамогі, умоўна кажучы, а потым ужо там да этих пытанняў. Я таксама не згодны з такім падыходам, але мы шмат чуем такіх аргументаў, што вы носіце з гэтай мовай. Нам зараз трэба вырашыць тыя пытанні. Што вы зараз загаворыце па-беларуску, і у вас эканоміка расцвіце, і будете вы жыць у дабрабыце і шчасліва? Што ты адказваеш такім людзям на такія аргументы? Па-першае, можна хацець прыклады іншых краін. Там паўсюль адна дзяржаўная мова, і ў той жа Літве гэта зрабілі проста палітычным рашэннем. І людзі некалькі дзён не былі задаволеныя. Але цяпер ім значна лепш, чым нам. І не проста ж так гэта ўсё адбылося, можна проста пакорпацца ў гісторыі і зразумець гэта. А па-другое, мы ж хочам перамога, гэта што? Вяртанне да законнасці, правільна? Мы ж хочам, каб было да законаў. Так вось, Канстытуцыя 94-го года гэта адзін з нашых апошніх законных законаў. Там беларуская мова адзіная дзяржаўная. І Канстытуцыя сама не ідэальная, я гэта і раней казала, але калі мы хочам законнасці, то трэба вяртацца да законнасці.
Добра, яшчэ такія аргументы. Слухайте, ну вот Ірландыя. Ну вот, ну нема вот іх роднай мовы ва ўсеагульным ужытку. Пераважная большасць карыстаецца англійскай мовай і нармальна жывуць, не пакутаюць, все ў іх добра і з дэмакратыяй і ўсім астатнім. А возьмите Швейцарыю, колькі там 4 дзяржаўных мовы ці 5? Это не зусім добрыя прыклады для параўнання з Беларусі. Там, ну, Ірландыю яшчэ можна неяк, як саву на глобус, там, але таксама не зусім. Або Швейцарію, бо там мова па кантонах, так як ёсць 4 народы, і кожны народ мае сваю мову, і у некай частцы, напрыклад, жыве народ, які карыстаецца адной мовай, і ў той частцы там этыкеткі, напрыклад, дакументы, дзяржавыя служачыя таксама карыстаюцца адной мовай, а ў некай частцы жыве, напрыклад, дзе 3 мовамі, 3 народы карыстаюцца ў некай частцы краіны, і там карыстаюцца 3 мовамі, і ўвогуле гэта не, ну, для беларускай мовы гэта не падыходзіць, таму што там рознае насельніцтва жыве па працэнтах, а ў Беларусі большасць насельніцтва гэта беларусы. У нас расейцаў, здаецца, менш за 10%. Ну, то бок гэта не той працэнт, калі робіць мову дзяржаўнай. Это тое ж самае, што прыйдзіце зараз там у Польшу, дзе шмат расійскамоўных з'явілася, напрыклад, да? І скажыце, што давайце зробім расейскую дзяржаўную. Ну, на вас просто паглядзяць як на варыянта і, ну, могуць яшчэ і пабіць, напрыклад. Ну, карацей, таму што ніхто не забараняе карыстацца расійскай мовай, калі дзяржаўнай будзе, напрыклад, беларуская. Гэта ваша справа, якой вы мовай карыстаецеся. Дзяржаўная мова — гэта мова менавіта дзяржаўных паслугаў. Мова медыцыны, мова арміі, адукацыі і гэтак далей. У прыватным жыцці кожны чалавек можа карыстацца любой мовай. Нават вот шмат прыкладаў з 90-х, што вось гвалтоўна ўвялі мову, а насамрэч я ведаю, што было менш за 10 скаргаў ад бацькоў про тое, што вельмі рэзка памянялі расійскую на беларускую мову, і 9, там ці колькі, там менш за 10 карацей скаргаў для 9 мільёнаў краіны гэта вельмі мала. Ну, гэта пасля ўжо прапаганда прыдумала, які быў гэта вельмі гвалтоўны пераход, і калі пакорпацца ў дакументах, там па гэтым гвалтоўным пераходзе ледзь не 10 год было, каб перайсці. Тут прыбалтыйскія краіны некаторыя рабілі адразу. То есть вот вы зараз хочаце расказаць, што не было такого, што збіраліся ўсіх рускамоўных пасля прыходу пазняка да ўлады вешаць на слупах. Ну это вот как бы нормально, а самый лёгкі варыянт для тых, хто неяк там паблажку зробяць, это чемодан вакзал России. Насамрэч кожны чалавек можа карыстацца любой мовай. Дзяржаўная мова — гэта менавіта мова дзяржаўных паслугаў, і гэта тая тэза, якую таксама трэба тлумачыць, таму што гэтага не разумеюць нават тыя людзі, якія таксама жадаюць пераменаў да лепшага, ну, як і мы. Аліна, але ізноўку мы вяртаемся да такой вот тэмы, як зрабіць Беларусь беларускамоўнай, таму што нам кажуць, ну вот глядзіце, трэба ж пачынаць ад самага маленства, і мы зараз скажем, вот дзе прывіваць беларускую мову, ну калі і бацькі яшчэ там не беларускамоўныя, значыцца ў дзіцячым садку. А для того, каб у дзіцячым садку, значыцца выхавацелькі павінны быць беларускамоўныя. Адкуль яны возьмуцца? Іх павінны вучыць у установах, дзе рыхтуюцца выхавацелькі, там педуніверсітэце, педінстытуце. Это значыцца, трэба, каб былі беларускамоўныя, адпаведна ВНУ. А дзе яны возьмуцца беларускамоўныя, калі няма беларускамоўных выкладчыкаў на ўсе ВНУ, на ўсе дысцыпліны? І такое вот кола атрымліваецца. Ёсць беларускамоўныя выкладчыкі, просто не заўжды даюць выкладаць па-беларуску. А наконт садкоў яшчэ ёсць садкі з беларускай мовай, і трэба проста ствараць попыт. Гэта не заўжды атрымліваецца, гэта вельмі складана, таму што сапраўды, каб у сваёй краіне на сваёй мове атрымаць групку ў садочку, ну, беларускім садочку па-беларуску, трэба зрабіць вельмі шмат рэчаў, знайсці бацькоў, якія таксама гэтага жадаюць, там падаць заяўку і гэтак далей. І тое ёсць гісторыі, калі гэта не дапамагло, калі не атрымалася, часам людзі нават судзіліся, і да гэтага часу нешта такое адбываецца перыядычна. Я да таго, што гэта рэальна, ну, гэта рэальна проста не заўжды спрацоўвае. Трэба проста спрабаваць. Ну вот глядзі, нават на там нейкіх адзінкавыя выпадкі там стварыць беларускамоўны садок, беларускамоўную школу не хапае ў дастатковай колькасці
Ну ладно, не бярем зараз бацькоў, мы зараз у сітуацыі, калі дзяржава прыняла рашэнне, палітычнае рашэнне, беларуская мова дзяржаўная, і зараз усё павінна быць па-беларуску у тым ліку, дзе набрацца на ўсе садкі па ўсёй краіне беларускамоўных выхавацеляк у дзіцячыя садкі, беларускамоўных настаўнікаў у школы, з каго ствараць беларускамоўныя універсітэты? Гэтае пытанне добра ўжо вырашалі 100 год таму, просто двумя спосабамі. Адзін са спосабаў быў гэта 10% надбаўка да заробку, усе адразу вывучалі самі беларускую мову, нават курсаў не спатрэбілася. Другі спосаб быў, калі ў дзяржаўных установах пачалі штрафаваць. Гэта было в СССР, вось гадоў 100 таму пачалі штрафаваць за тое, што ты не ведаеш беларускай мовы, або там, за нешта граматычнае і гэтак далей, і гэта таксама спрацавала. То бок і метад і перніка, і кнута, ён спрацаваў. Мы можам абіраць добры метад. Можам надбаўку да заробку. Можем, конечно, але давай глядзець на рэчы з пазіцыі моладзі, маладога чалавека, перад якім адкрыты ўвесь свет. Глобалізацыя, трансатлантычныя карпорацыі, весь свет адкрыты, а мы тут вот носімся, мова, культура беларуская, гісторыя беларуская, каштоўнасці, традыцыі, гучыць прыгожа, але скажут, вот это ж вот некія муры, за якія вот мы хаваемся, і вот там весь свет адкрыты, а мы сядзім, за іх вот так выглядаем, а зато у нас усё тут по-беларуску. Можа быць, не трэба гэтых муроў узводзіць. І то, што беларуская мова адзіная дзяржаўная, зусім не замінае вучыць іншыя мовы. Нават дапамагаеш. Мову ты ведаеш, тым прасцей табе вучыць іншыя мовы. І вось я зараз жыву ў Літве, і вельмі добра бачна па літоўцах стаўленне да іх мовы. Яны сапраўды ёй ганараться, і сапраўды нават калі ты пачынаеш звяртацца, напрыклад, па-англійску ці расейску, пакуль ты не папросіш, не запытаеш, ці валодае чалавек адной з гэтых двух моваў, ніхто не перойдзе. То бок яны будуць працягваць з табой камунікаваць па-літоўску. Гэта вось пра то, што людзі сталі нацыяй, яны адчуваюць гонар і у тым ліку і за сваю мову. І не разумеюць, навошта яны павінны пераходзіць на іншую мову, ты іх не запытаеш, нават калі не чуеш, што ты размаўляеш на іншай мове. І для іх таксама адкрыты весь свет. Яны вучаць англійскую, яны вучаць іспанскую, іншыя мовы. Але найперш сваё. Складана ўвогуле думаць пра свет, калі у цябе дома нешта не ў парадку. У нас у Беларусі зараз усё не ў парадку, насамрэч, шмат што не ў парадку, і таму трэба думаць пра сябе. Да, але ўсё ж такі, як моладзь зацікавіць, моладзь, для якой усё адкрыта, для якой больш цікавага ствараецца ўсяго на той же самай ангельскай мове, ці я не ведаю, на нямецкай, на іспанскай, на кітайскай нават. Але ва ўсіх, не могу сказаць за ўсе краіны, могу сказаць за краіну суседак Беларусі, вось дакладна, што большасць моладзі, большасць людзей ўсё адно застаюцца жыць у сваёй краіне. А каб свая краіна развівалася, каб яна была незалежнай, трэба пазбавіцца ад розных элементаў залежнасці. Лагічна, так? Расійская мова — гэта залежнасць. Але, можа быць, сучаснаму пакаленню і не трэба ўжо асабліва быць у сваёй краіне. Яны хочуць быць ва ўсіх краінах адначасова. Хацеў сёння тут, заўтра там. Але людзі першыя любяць вяртацца дадому. Хочацца, каб было куды вяртацца. У людзей застаюцца там сябры, бацькі, розныя блізкія людзі. Магчыма, яны хочуць шчасця для гэтых людзей. І ўсё адно большасць людзей застаюцца жыць у краіне, і трэба, зараз нельга назваць комфортнай для жыцця краінай Беларусь, на жаль. Ёсць такое, і таму людзі будуць шукаць, як пра рыб, якія дзе глыбей, і людзей, дзе больш прыемна, будуць шукаць, дзе больш прыемна, дзе лепей, і будуць раз'язджацца. Як ты думаеш, тая хваля эміграцыі, якая зараз ёсць, якая будзе працягвацца, чым далей, тым можа быць не па палітычных, а па нейкіх адукацыйных патрэбах, па жыццёвых патрэбах, але яна будзе працягвацца. Як яна адаб'ецца на Беларусі, на беларусах, на нашым грамадстве?
Ну насамрэч гэта нам здаецца, што вялікая хваля эміграцыі, але большасць беларусаў ўсё адно застаецца ўнутры. І ўсё адно большасць беларусаў па розных сваіх прычынах застанецца ўнутры. Трэба пра іх думаць і наконт адаб'ецца, ну вядома, яно адбіваецца на ўсім, там пачынаючы з эканомікі, скончваючы іншымі рэчамі, таму што з'язджаюць прафесіяналы, у тым ліку і асабліва яны, там, напрыклад, калі мы кажам пра медыкаў, пра айцішнікаў, гэта вельмі адбываецца нават не толькі на эканоміцы і жыцці там дзяржавы агулам, а проста вось на людзях, калі ты прыходзіш у лікарню і там няма твайго спецыяліста, просто на грамадзян. Канешне, яно адбіваецца. І я недавно глядела там розныя даследаванні, і ўжо мне сумна чытаць, што амаль палова людзей ўжо не хочуць вяртацца назад у выпадку нейкіх дэмакратычных зменаў. Яны не хочуць вяртацца з аднаго боку, а з другога боку ці з вялікай радасцю-то іх гатовыя там прыняць. І я зараз не пра там рэжым, пра там вот этих всіх амапаўцаў і там азаронкаў з усімі астатнімі, а пра звычайных шараговых беларусаў. Вось ты кажаш, там трэба думаць пра тых людзей. І вот мы пра іх думаем, з думкамі пра іх мы займаемся захаваннем, пашырэннем, распаўсюдам там беларускай мовы, беларускай культуры, беларускай музыкі, там усяго. Вот людзі тут за мяжой робяць, але глядзі, вот все ж такі, як бы там нам не хацелася, як бы мы не казалі пра тое, што мы ж адзін народ. У нас у пераважнай большасці аднолькавыя мэты, аднолькавыя жаданні, аднолькавыя каштоўнасці. Усе мы по вялікаму рахунку марым пра адно, пра сваю Беларусь, без Лукашэнкі, там пра свабодныя выбары, там і ўсё астатняе. Але як бы там ни было, мы зараз падзеленыя. І як бы мы не казалі, што мы адзін народ, мы ўсё адно змяняемся. Людзі там у Беларусі... Конечно, змяняемся, таму трэба выбудоўваць сувязі, захоўваць гэтыя мосцікі і дапамагаць асабліва грошамі тым, хто там знаходзіцца. І я вось як чалавек, які хавалася 2,5 гады там пад пераследам жыла і у Беларусі і выехала не так давно, я могу оценить ситуацию с двух боков, и все ж таки вельмі шмат памылак з боку тых, хто з'ехаў у дачыненні да тых, хто ўнутры. Вельмі шмат, калі людзі падстаўляюць просто пад небяспеку чалавека, дзеля там прыгожага паста, прыгожага артыкулу і гэтак далей. І гэта таксама штурховае, і гэта штурховае менавіта самых актыўных людзей, таму што пішуць пра іх. З аднаго боку, з другога боку, ўсё ж таки мы змяняемся. І мы змяняемся по-рознаму. Там змяняецца... Тут мы можам падтрымліваць фінансава. І яны будуць удзячныя людзі там, атрымліваючы гэтую нашу дапамогу. Ну, калі рэжым канчаткова нейкім чынам не перакрыеце ту магчымасць праз пераслед і пакаранне тых, хто прымае хоць нейкую дапамогу. Але там людзі змяняюцца пад ціскам рэпрэсій, гвалту, немагчымасці свабодна гаварыць і рабіць тое, што ты хочаш. Тут мы таксама змяняемся. Пад ціскам свабоды, пад ціскам магчымасці гаварыць і рабіць тое, што мы хочам, пад ціскам нашых праблемаў эмігранцкіх, з якімі мы таксама ўсе тут сутыкаемся. Не на малочныя рэкі, не на кісейныя берагі мы тут селі і сядзім. Ніхто нас тут польскімі калбаскамі смачнымі не сустракае бясплатнымі кожны дзень. Але прыйдзе час, муры рухнуць, мы гатовыя будзем вярнуцца. І вось мы вот з табой будзем бегчы наперадзе гэтага цягніка перамогі, пра якія нам так любіў расказваць Сергей Чалы. Там на першым вагоне в абдымку сядзіць Чалы са Шрайбманам вяртаючыся, мы з табой наперадзе бяжым вот так у руках, трымаючы з намі з табой сфармуляваную нацыянальную ідэю. І такія: беларусы, гляньце, мы тут вам вот нацыянальную ідэю. А беларусы там такія: это вы там вот у сваіх Варшавах, Вільнях, Нью-Йорках з Брусэлямі нешта там сфармулявалі. Вот і жывіце там са сваёй нацыянальнай ідэяй. А у нас тут сваё. Вы не разумееце нас, не ведаеце, як тут нам это бачыцца. У нас сваё. То есть вот ці атрымаецца у нас вот это вот спалучэнне? Ну, слухай, тут глядзячы, якімі метадамі дзейнічаць, напрыклад, мяне ўжо можна пачынаць загадзя ненавідзець,
Але я, напрыклад, не хацела бы працаваць ва ўмоўным урадзе зусім. Ну, але я магу працягваць дзейнічаць такімі ж метадамі. Я дзейнічала і ў Беларусі, і у нас, напрыклад, атрымалася змяніць некалькі законаў. І мы не былі дэпутатамі парламенту. Ну, мы былі проста людзьмі з беларускім грамадзянствам. І ёсць пакуль што. І я буду прасоўваць гэтае пытанне, таму што перамены — гэта вяртанне да законнасці. Я хочу законнасці, і я хочу вярнуцца да законнага дакументу. Для мяне гэта прынцыповае пытанне, таму што я не разумею, як можна на хлусні будаваць нешта добрае. Агулам, калі казаць гэта і пра дзяржаву, і ўвогуле пра ўсё. Таму можна загадзя мяне пачнуць ненавідзець, але я буду гэта прасоўваць так, як умею. Ну тут размова была не толькі пра асобных людзей, а пра тое, каб магчымасць, ну я не ведаю так, ізноўку склеіць гэтыя две часткі грамадства, якія вот зараз падзелены на гэтыя умоўныя з'ехаўшыя і застаўшыеся. Я думаю, што яно само сабой атрымаецца, таму што перад Беларусю, перад краінай, перад грамадствам будзе стаяць столькі праблемаў. Насамрэч нам здаецца, што вось мы пераможам і ўсё. І наступіў ідэальны свет. Насамрэч не. Мы пераможам і будзе яшчэ складаней. Заўжды складана нешта разбіраць і будаваць. Ну, і будзе складана і ў эканамічным сэнсе, і шмат якім, і паўстане шмат праблем, якія трэба будзе вырашаць, а цяжкасці яны аб'ядноўваюць. І мы зноўку сутыкнемся з тым жа самым. Слухайте, ну трэба ж вот тут все гэтыя праблемы вырашаць. Ну шо вы с этой сваёй мовай зноўку лезеце? Трэба тлумачыць, трэба рыхтавацца цяпер, як мы будзем гэта тлумачыць. І калі глядзець прыклады іншых краінаў, там таксама людзям не заўжды падабалася гэтая ідэя, але ўжо там праз нейкі час людзі пачыналі разумець, навошта гэта. Не заўжды большасці людзей падабаюцца палітычныя рашэнні. І калі, напрыклад, запытваць пра гэта, пра некаторыя рэчы ўвогуле не варта запытвацца на рэферэндуме. Пачнем з гэтага, таму што не належыць ні аднаму пакаленню. Беларуская мова належыць шмат якім пакаленням беларусаў. І калі на рэферэндуме чамусьці ў 95-м годзе, 96-м не дадумаліся спытаць такое пытанне, типа, а ці не хочаце вы ўвогуле не плаціць падаткі? Ну, людзі, канешне, не захочуць. Ёсць рэчы, якія трэба рабіць проста палітычнай воляй. Яны могуць быць непапулярнымі, там крыху некамфортнымі, але яны вядуць краіну да лепшага, і калі краіна ідзе да лепшага, жыццё кожнага асобнага чалавека, грамадзяніна гэтай краіны таксама ідзе да лепшага. А наша краіна зможа стаць там, ну, людзі змогуць банальна атрымліваць большыя заробкі, калі краіна будзе ў больш трывалым становішчы, а трывалае становішча гэта ў першую чаргу трэба адасобіцца ад Расіі. А беларуская мова гэта адзін з спосабаў таксама гэта зрабіць. Ты лічыш, што ну можа быць сапраўды тут безумоўна эканамічна, калі казаць, тая прывязка да аднаго берага яна вельмі дрэнная, але ну што дрэннага у тым, што вот у нас ёсць, мы карыстаемся той же самой культурніцкай спадчынай на расійскай мове, расійскай спадчынай, там тымі ж самымі Пушкінымі. Дрэннага тое, што мы карыстаемся, ну, як нацыя, як ты кажаш, што мы не згодны, што мы зусім нацыя, збольшага людзі карыстаюцца толькі ёй, не ведаючы свайго. Вось што дрэннага. Таму што скажуць табе, дык нічого же не было сотворено достойного на беларускам вашем этом языке. Трэба паказваць, расказваць пра гэта, ствараць нейкі контент, прасоўваць яго. Увогуле займацца адукацыяй і асветай людзей. І цяпер гэта вось магчыма рабіць і зараз, ну, і ў сённяшняй сітуацыі. А што прасоўваць? Вот глядзі, калі паглядзець нашых, пачытаць нашых класікаў, што мы чыталі ў школе, што вот у нас закладзена з класічнай беларускай літаратуры ў падсвядомасць, гэта тое, што як уяўляецца ў адпаведнасці з тым, што мы чыталі беларус, беларускае грамадства, беларуская нацыя. Гэта нейкі вось забіты, з заскарузлымі мазолістымі рукамі, у лапцях, мужик, уткнуўшы вочы ў гэтыя лапці. То, што выбірала Міністэрства адукацыі, то мы так далёка не прасунемся. Нацыі ўвогуле ніколі. Мы ўвогуле ніколі нікуды не прасунемся і будзем проста топтацца на месцы або топтацца на месцы ў бок Расіі, што зараз і робіцца, в прынцыпе. Таму што трэба, каб, ну, больш разумныя людзі абіралі тую школьную праграму і гэтак далей. Таму што беларуская гісторыя у нас сапраўды класная.
і яна сапраўды такая, якой можна ганарыцца. І я вось бачу, як палітоўцам, як яны часам нас перагибаюць, але ганарацца гісторыяй. Реально люди ганарацца гісторыяй, і людзі адчуваюць небяспеку. Я часам працую на навуковай бібліятэцы, і я бачу, як людзі прыходзяць чытаць кнігі па гісторыі Беларусі, літоўскія навукоўцы. Вось беларускія навукоўцы вы пачытаеце гэтыя кнігі. Таксама было цудоўна. Ну вот калі взять класіку, але ўжо не літаратурную, а там у пошуках нацыянальнай ідэі нашага шаноўнага спадара Абдзіраловіча, і адвечным шляхам беларусы, як там паводле яго ідуць і будуць ісці. Гэта вот как бы так і ў той бок, і ў гэты, нейкі так мост паміж двумя цывілізацыямі, і не тым, ні гэтым, нейкая там мерцаючая свядомасць, плаваючая нейкая там яшчэ ідэнтычнасць і ўсё астатняе. Ну, можа, нам так наканавана вось быць такімі мерцаючай ідэнтычнасцю. Не, просто весь час люди обирали комфорт, а не краину. И треба хоть раз зробить правильный выбор, ну, большасці людей, ці хоць актыўнай большасці з актыўнай меншасці трэба зрабіць правильный выбор. И калі будзе некае акно магчымасцяў, трэба его карыстаць. Потому что часам вось людзі ў гісторыі рабілі правильный выбор, але Расія не давала нешта зрабіць. Невядома, ведаеш, увогуле вельмі так мы лёгка кажам, калі там мы пераможам, там, ну, не факт, што гэта здарыцца, тут увогуле немагчыма даваць нейкія прагнозы, таму што наша сітуацыя, яна не залежыць толькі ад беларускай там палітычнага сённяшняга кіраўніцтва. На жаль, мы ўвесь час шмат якія часы стагоддзямі залежым ад рашэнняў іншай краіны, і цяжка спрагназаваць нешта. Калі з'явіцца некае акно магчымасцяў, трэба проста заўжды быць падрыхтаванымі, таму што рашэнне гэтай краіны не заўжды лагічнае. Ну, немагчыма прагназаваць тое, што не пытаецца робіцца. Калі я не адзін раз чуў такое меркаванне, што увогуле гэтыя ўсе ваши развагі пра беларускую нацыянальную ідэю, яны не толькі непатрэбныя, яны шкодныя, таму што і тут сачы за руками, як называецца, нацыяналізм раўно нацызм раўно фашызм раўно концлагера. І вот зараз паслухаю цябе, калі ты казала про тое, што часам трэба прымаць рашэнні не рэферэндумам, а палітычнай воляй. Прынялі закон вот ці рашэнне, што адна дзяржаўная беларуская мова, і вот що, не хочаш, чамадан вакзал Россия. Кажут, о, вот с этого фашизм и начинается. Ну, национализм — это про любовь до своей краины, а нацизм — это когда ты ставишь свою краину для целого весні свету и спробуешь знищать іншие народы. Мы зараз в Беларусі в такой ситуации знаходзіцца, калі нам трэба реально подумать про свою краіну, про яе будучыню, и калі будзе магчымасць, то неяк дбаць про свое, потому что цяпер мы вельмі залежныя ад России, и давно мы не былі настолько залежныя ад яе. И калі нам пакідаць расійскую мову, мы будзем скатвацца ў гэтую залежнасць нават пры дэмакратычных пераменах. Россия просто поставіць свайго кандыдата, які выйграе, і все. Ну, нам трэба думаць пра сваё, і мова — гэта тая мяжа, якая можа стаць мяжой паміж Беларусю і Расіяй. Я не кажу, што трэба закрываць усе сувязі, там, гандлёвыя і так далей, але трэба дбаць пра сваё, як дбаюць іншыя краіны, дзе жывуць большасць насельніцтва. Ну, дзе абсолютная большасць насельніцтва, гэта, напрыклад, у Польшы, палякі, там, літоўцы, у Літве і гэтак далей, яны ўсе маюць адну дзяржаўную мову. Бо яны думаюць пра сябе ў першую чаргу, яны не закрываюцца ад свету, яны прыцягваюць там некія сувязі міжнародныя і гэтак далей, там, эканамічныя і культурніцкія, але яны в першую чаргу думаюць пра сваё, таму што гэта у тым ліку пытанне бяспекі. Ведаеш, мне вельмі не вельмі добра атрымліваецца. Ну, як атрымліваецца, як бачыцца. Людзі, мяне вельмі уражвалі, і да гэтага часу, можа быць, нават уражвае тое, што адбывалася падчас дваровых сустрэчаў. Там восенню 20-го года, можа быць, там яшчэ, ну, в асноўным, да, осень 20-го года, можа, трошку зімой яшчэ 20-21 года, калі людзі сустракаліся і з вялікім задавальненнем адкрывалі для сябе
ўсё беларускае. Беларускіх музыкаў, беларускую гісторыю, беларускіх філосафаў, беларускіх пісьменнікаў, слухалі іх, разявіўшы рот, і прымалі гэта ўсё. Я тут пакіну за дужкамі эмоцыю кшталту таго, што а дзе вы былі раней? Гэта ж вот все было побач з вами. Чаму вы вот у 20-м годзе толькі раптам для сябе адкрылі 3 чарапахі Вольскага, які ўжо гэтыя 3 чарапахі 30 гадоў калбасіць? У кожнага з нас такія крыўды ёсць, я таксама стараюся гэта пакідаць за дужкамі. Але пра іншае. Кожны раз, калі мы потым абмяркоўвалі вот гэты цуд, што прачнуліся беларусы і адкрылі для сябе беларускае, мне вельмі шмат хто казаў, і гэтыя вось перакананні, словы ёсць у гэтай вось кнізе, якая вот акурат такі па хвалях тых падзеяў была запісаная, напісаная і сфармаваная, пра тое, што беларусы прынялі беларускае, яны змяніліся, і гэтыя змены незваротныя. Як там любілі казаць, фарш не пракруціш обратно. Але гледзячы на тое, што адбываецца сёння, на той гвалт, тыя рэпрэсіі, ўсё штатняе, што адбываецца, ужо пачынаюцца нейкія сумневы, што немагчыма гэты фарш правярнуць назад. Здаецца, у іх атрымліваецца. Як ты думаеш, не? Ну, я думаю, что насамрэч не. Просто частка людей чакаюць моманту, частка людей просто стараецца не асвечваць і гэтак далей. Але я вас учора, реально увечері в гадзіну зайздрасцю такой добрай глядзела ў інстаграме сторысы з аднаго вельмі вялікага класнага культурніцкага беларускага мерапрыемства ў Беларусі і просто захаплялася гэтым. Насамрэч ёсць людзі, ёсць жаданне да беларускасці. Просто, нам трэба займацца адукацыяй не толькі людзей і асветай, а адукацыяй таксама і людзей, якія хацелі бы пасля займаць палітычныя пасады, бо я часам у інтэрв'ю чую, што вось зараз мы прыйдзем да ўлады і зробім 2 дзяржаўныя мовы, беларускую і англійскую. И мне одразу питание, что теперь колония Англии была, если что? Были колония России, теперь Англия. То треба займаться просто тлумачить, что такое державная мова, что она потребна и так далее. И это то, что мы можем теперь робить, вот теперь. Некалі на пачатку самого нашай вот этой праграмы у канцы 18-го ці то пачатак 19-го года у мяне у гасцях была наша выдатная тэлевядоўца Зінаіда Бандарэнка, і калі я попрасіў яе сфармуляваць нацыянальную ідэю вот ад Зінаіды Бандарэнкі, яна сказала: нацыянальная ідэя у адным слове — мова. Але пачатак 19-го года, калі вот ніякіх прыкмет, што нейкія змены ў гэтым накірунку будуць адбывацца, я кажу: спадарыня Зінаіда, я, конечно, з вами згодны, але давайте вось выйдзем на вуліцу і спытаемся у першага сустрэчнага беларуса: як табе нацыянальная ідэя, мова? Што ён скажа? Ідзіце вы са сваім языком. Яна кажа: гэта цяпер пройдзе час, і гэта ўсведамленне прыйдзе да людзей, і гэта нацыянальная ідэя стане іх ідэяй. Мы можам казаць, што у пэўным сэнсе паступова, але пачынаюць спраўджвацца словы спадарыні Зінаіды, ці не? Мы на правільным шляху, мы робім крок за крокам, і я спадзяюся, што гэтыя словы спраўдзяцца, але у мяне часам бываюць і сумныя думкі. Напрыклад, я ведаю жанчыну з Украіны, якая жыла на Донбасе, і яна вядомая, я з ёй камунікавала, і яна вымушана была з'ехаць пад Кіеў туды, але працягнула казаць па-руску, гаварыць па-руску, і калі ўжо пачалася паўнамаштабная такая вайна ў 23-м годзе, яна тады перайшла толькі на украінскую мову. І часам мне здаецца, што я вельмі, калі пачалася вайна, гэта было жудасна, але разам тым я спадзявалася, што людзі зразумеюць момант з мовай, бо Расія ніколі не будзе ваяваць там, дзе мала расійскай мовы на той тэрыторыі. Яна будзе ваяваць толькі тое, што яна лічыць сваіх суайчыннікаў. У іх ёсць такі нейкі закон
пра суайчыннікаў. Там, дзе яны лічаць, што іх ёсць шмат суайчыннікаў. Вось. Але мне часам бываюць сумныя думкі, што мы можам нешта зразумець, толькі калі здарыцца нешта зусім кепскае. І часам здаецца дуже горш, і паступова нешта здараецца горшае. Але разам тым я маю спадзевы, што ўсё ж такі людзі змогуць падумаць і ў больш спакойных умовах пра беларускую мову, і не трэба будзе чакаць, што здарыцца нешта кепскае. Таму што сапраўды мы вельмі так атрымалася, што наша краіна знаходзіцца у вельмі небяспечным, на жаль, месцы. І нам трэба думаць пра нацыянальнае пытанне вельмі шмат. Да, толькі вот что-то мы не асабліва імкнемся пра гэтыя нацыянальныя пытанні думаць, думаючы пра іншае, пра дабрабыт, пра чарку, пра шкварку, пра мірнае неба над галавой, што таксама вельмі важна, і як давесці пра тое, што нацыянальныя пытанні таксама важныя, што это складнік і мірнага неба, і чаркі са шкваркай нават. Я сабе не бачу на гэта пакуль што. Трэба шукаць і даводзіць. Так, з мовай усё зразумела, тут нават задаваць пытанне не трэба. Вот это наша Беларусь мары, на твой погляд, палітычны рэжым там які павінен быць? Што гэта? Это прэзідэнцкая краіна, парламенцкая, анархія, манархія, вялікае княства? Вялікае княства, гэта вельмі цікавая ідэя, конечно. Але ўсё ж такі, я думаю, што парламенцкая рэспубліка — гэта такая нармальная ідэя. Добрая. В принципе. Але гэта можа быць і прэзідэнцкая краіна, калі будзе нармальны, калі будзе сапраўдная дэмакратыя, то калі будзе падзел улады, ёсць асобна судовая ўлада, ёсць заканадаўчая ўлада, ёсць прадстаўнічая ўлада, а не так, што прадстаўнічная ўлада падгребла пад сябе усе функцыі. Слухай, а як табе... Можа быць прэзідэнцкая краіна, ёсць добрыя шмат паспяховых прыкладаў і з прэзідэнцкай улады таксама. Але абмежаванай. Так, конечно, яна павінна быць абмежаваная. Калі мы кажам пра дэмакратычныя перамены, яна апрыёры абмежаваная. На мяжы на мяжы з Расіяй кракадзілаў запускаць будзем? Цяжка прагназаваць, як цяжка прагназаваць, калі Расія ад нас адчэпіцца. Апошнімі стагоддзямі яна не вельмі адчапляецца. Магчыма, гэта спатрэбіцца, але я не зусім валодаю інфармацыяй пра кракадыла, не ведаю, якім гэты клімат. Магчыма, не вельмі. Можна прыдумаць што-небудзь іншае. Говорит, ці не будуць і... Нормально, іншыя краіны, можа, дэмакратычныя робяць плоты на мяжы з Расіяй, на мяжы з Беларусю цяпер, і я не бачу в этом нічога кепскага. Да, таму што трэба і пра кракадзілаў ўсё ж такі падумаць, а то раптам для страўнікаў іх мяса расіянцаў будзе не вельмі добрае, карыснае. А можа нам, я не ведаю, арендаваць, выкупіць якую-небудзь выспу ў акіяне, перасяліцца ўсімі і там сваю Беларусь пабудаваць? А хай яны тут сабе душацца з гэтымі азаронкамі, карпянковымі. А ведаеш, амаль на кожным кавалку зямлі можна знайсці нешта не зусім дэмакратычнае часам, не зусім лагічнае, не зусім законнае, або кліматычныя нейкія умовы. З такімі думкамі лепш туды ляцець на іншую планету увогуле, але гэта будзе тэхнічна складана арганізаваць. І у нас ёсць свой дом, Беларусь, і мне здаецца, што мы павінны там нешта адбудоўваць. Такім чынам. Захоўваць то, што ёсць цяпер. Добра, такім чынам нацыянальная ідэя ад Аліны Нагорнай гучыць як? І яшчэ асоба. Я лічу, што мы ўсе людзі, якія мы хочам жыць у нармальнай дэмакратычнай Беларусі, павінны займацца яшчэ і сваёй адукацыяй, самаадукацыяй, станавіцца прафесіяналамі ў розных сферах, каб пасля дзеля сваёй краіны знайсці сябе сваё месца і для сябе, і для іншых таксама, каб все добра функцыянавала. Што, такім чынам мова і асоба. Так? Так, я думаю, што гэта падыходзіць.
Ну так, а то калі мы вот не будем ўсё ж таки на гэта звяртаць сваю увагу, не будем гэта развіваць, распаўсюджваць і на гэтым неяк вот фармаваць сваё будучае, то чакае нас усіх тое, што у Аліны напісана вось тут. Так. Это может быть не только за мову, а ўвогуле за што заўгодна. Да, цалкам згодны. Дзякуй, Аліна, вось гэты кубак твой ад Еўрарады, ад мяне асабіста і ад праграмы Ідэя X пры нагодзе абавязкова перадам. Конечно, хацелася б, каб гэта было ў Мінску, ну але думаю, пакуль да Мінска сустрэнемся недзе ў іншым месцы і перадам табе. Дзякуй вялікі. Да сустрэчы і жыве Беларусь. Мова і асоба. Вось такая нацыянальная ідэя ад Аліны Нагорнай.